92. За гэтай лічбай доўгі і славуты шлях, з выдатнымі перамогамі і крыўднымі паразамі, з неверагодна шчаслівымі падзеямі і трагічнымі момантамі. Мы прайшлі праз многае, але ніколі не стаялі на месцы. Скрозь кроў і пот кавалася слава, стваралася гісторыя легендарнага клуба, вялікага горада. Наша гісторыя, нашы традыцыі, наша любоў. Вось наша моц. Сотні людзей змагаліся на полі, тысячы перажывалі за іх, і мільёны сэрцаў біліся пад гэтай літарай. Яна стала тым, што натхняе нас на новыя перамогі, робіць нас мацней, напаўняе нашае жыццё. Дэ, гэта «Дынама». Гэта неверагодная энергія. Гэта натхненне. Гэта тое, што злучае лёсы і пакаленні. 92. Хіба гэта шмат? Але дакладна. «Дынама» назаўжды. Са святам, родны клуб! З днём нараджэння, «Дынама»!